Гэта было на вечарыне, дзе быў часопіс «Нігель». Я удзельнічаў у прэзентацыі як адзін з актораў тэатра псіхічнай неўраўнаважанасці. Я там чытала свой верш. І Вера мяне вельмі ўразіла сваёй экспрэсіяй, артыстызмам, з якім яна чытала. Ён мне падышоў, нават нешта сказаў. Я яму таксама нешта сказала. Ну вось так мы пазнаёміліся, але я гэтага не памятала. Калі на філфаку была сустрэча з пісьменнікам Дмітрыем Прыгавым, тады мы ўсё ж такі пазнаёміліся неяк так бліжэй. Я не ведала, што ён адзін з наймацнейшых беларускіх паліндрамістаў. Мяне таксама цікавілі паліндромы, і мы пачалі перапісвацца паліндромамі. З творчай сустрэчы нарадзілася паэтычная сям'я Віктара Жыбуля і Веры Бурлак. Сёння сябе яны называюць лапішыстамі. Незразумелае паняцце ў беларускай літаратуры вынік друкарскай памылкі, якую аднойчы заўважыў Віктар, разбіраючы лісты ў музеі. Як у вас атрымоўваецца жыць у такой сям'і? Ці лёгка гэта, калі і муж, і жонка, і паэты? Напэўна, проста двум паэтам лягчэй зразумець аднаго, чым паэту і не паэту. Вера Бурлак, літаратурны псеўданім Джеці, адукацыя, філалагічны факультэт і аспірантура Беларускага дзяржаўнага універсітэта, месца працы, філалагічны факультэт Беларускага дзяржаўнага універсітэта, выкладчык рускай літаратуры. Навуковая дзейнасць, вывучэнне дзіцячай літаратуры 19-20 стагоддзяў, літаратурныя густы, Велімір Хлебнікаў, Мікалай Гумілёў, хобі, пляценне швэдраў для ўсёй сям'і, адметнасці творчасці, не звязвае сваю творчасць толькі з постмадэрнізмам. Вера эксперыментатар, таму брутальнасці ды сцёбу сваіх вершаў яна не хавае і тэматычных прыярытэтаў не вызначае. Яе аднолькава цікавіць і звыклыя з'явы прыроды і парадаксальныя жыццёвыя здарэнні. Сцёб не сама мэта. Скажем так, гэта сцёб дзеля таго, каб разбіць абалонку, якая робіць, можа, нейкія цікавыя рэчы, вельмі неглыбокімі, нецікавымі, лабавымі і прымушае ўсіх там казаць каханне, ах. Вось толькі гэта можна сказаць пра каханне. Ну, добра. Под крылом самолета пра нешта маўчаць аблокі. І зялёная рыса на небе, нібыта, дазваляе палёт. І часова губляюць сэнс колы і нават крокі. Ёсць толькі зялёная рыса на небе і ружовы ўсход. На зямлі шматгучнаму заўтра саступае маўклівае учора. І з неба прастора адно вада, што цячэ. І з нябёсаў бачна, што зямля суцэльнае мора. Але з космасу мусіць бачна нешта яшчэ. Ёсць тэмы, якія я не кранаю, напрыклад, рэлігійная. У сэнсе, гэта тая сфера, у якой я адчуваю, што нічога не разумею і нічога не магу сказаць. Напрыклад, нават любоўная, у мяне ёсць некалькі тэкстаў пра гэта, але у агульным я проста бачу, што мала чаго там разумею. Паэтычнай канкурэнцыі ў Віктара з Верай не ўзнікае. Стаўленне да выдання кніг у кожнага рознае. Іхні саюз, іхні гарманічны такі саюз, это просто на зайздрасць усім. Ось. То есть, гэта, значит, вы лічыце, што калі муж і жонка паэт, гэта будзе цудоўная сям'я? Не абавязкова, это бывае, не дай Бог. Памятаеце, што казаў Гумілёў пра Ахматову? Калі казалі яму, што вот, ваша жонка цудоўныя вершы піша, он кажа, да, она еще крестиком вышивает. Вось, он, напрыклад, зайздросціў. І там быў такі момант канфліктны. А тут полная гармонія, взаемаеднасці, разумення. Это можа быць і калі паэт і паэтка, а можа быць, калі сантэхнік і паэтка, і гэтак далей. Віктар Жыбуль. Адукацыя, філалагічны факультэт і аспірантура Беларускага дзяржаўнага універсітэта, кафедра беларускай літаратуры, месца працы, Беларускі дзяржаўны архіў музей літаратуры і мастацтва, вядучы навуковы супрацоўнік. Першы зборнік вершаў, самаробная кніга, размаляваная ад рукі, калі ў хаце дыверсант, 1996 года. Літаратурныя густы, Уладзімір Дубоўка, Язэп Пушча, Лукаш Калюга. Тэматыка вершаў, разнастайная, адметнасці творчасці, эксперыментуе з вершаванымі формамі стваральнік першы ў беларускай літаратуры паліндромнай паэмы. Існуе ўжо дзве паліндромныя паэмы «Рогі гор» і «Кацёл клёцак». Спачатку мне было цікава збіраць вось гэтыя словы, выразы, якія чытаюцца злева направа і справа налева аднолькава. Ну, а потым я пабачыў, што, у прынцыпе, калі іх пачало збірацца даволі шмат, то яны пачалі складацца ў нейкія вершы. Засохлая кветка на скразняку, палонніца рухаў у атмасферы, у доме, дзе не зачыняюцца дзверы, дзе нумар вісіць на адным цвіку.
Засохлая кветка на скразняку, глядзіцца жывейшай за ўсе астатнія. Адзінае, што аспрэчвае статыку ў гэтым забытым ціхім кутку. Засохлая кветка на скразняку, тонкая, лёгкая, як летуценне, заўсёды ў танцы, заўсёды ў трымценні, як бляклы агеньчык на маяку. У кожным горадзе ёсць такія дамы падуладныя скразнякам, дзе хтосьці заходзіў туды і знікаў нячутна і вусцішна, як летаргія. Блукае зранку чысці тень за кожным кінутым такім будынкам, з зарослым ганкам, засыпаным тынкам, тень бадзяецца кожны дзень. Вецер падзьме і камусьці ў руку ляжа кветка, засохлая на скразняку. Творчы шлях Віктар пачаў з тэхнарамантызму. Фізічна-матэматычныя з'явы, якія не любіў з дзяцінства, загаманілі метафарычна. З цягам часу стыль змяніўся. Сёння крытыкі называюць Жыбуля авангардыстам. Ён не пярэчыць, аднак пакуль уласныя вершы ні да якога канкрэтнага напрамку не адносіць. Я, па-першае, не хачу, каб вершы ў маіх кнігах паўтараліся, а па-другое, я хачу, каб нешта іх разам яднала. Калі тэма, калі, скажем, нейкі настрой агульны, просто каб была нейкая канцэпцыя. А расскажите мне, калі ласку, про вашу сямейную книгу, гэтую, якую вы разом выдали, «Забіў сабе Сократа». Як гэта ідэя прыйшла такую книгу выдаць? Ідэя прыйшла, таму што ў выдавецтва Галіяфу засталіся абрэзкі ад рулона паперы кніжнай, і на гэтых абрэзках можна было выдаць такую кніжку маленькага фармату, але выдаць вельмі хутка. Мы так подумали і вырашылі гэта зрабіць сумеснай кніжкай, і, в прынцыпе, атрымалася, я лічу, няблага. 7, 2 аспиратора, 9, 2 аспиратора, си, 2 аспиратора, ты, 2 аспиратора, 2 аспиратора, на, 2 аспиратора, ёсть, и, 2 аспиратора, и. Маленькі Кастусь ужо зараз спрабуе на хаду рыфмаваць вершыкі. Бацькі літаратурныя захапленні сына падтрымліваюць. Кожны вечар у яго творчыя заняткі. Але ці працягне Кастусь паэтычную справу, пакуль не зразумела. У свае 5 гадоў хлопчык, акрамя вершаў, натхнённа займаецца матэматыкай. Вольга Няхлебава, Алена Маслава, Настасья Барэйка, Ірына Смерціна, БДУ.